Кніга Йова, раздзел 28. Срэбра мае пачаткі жылаў, і ў золата ёсць месца, дзе яго плавяць. Жалеза здабываецца з зямлі, і камень, растоплены жарам, у медзь ператвараецца. Усталяваў чалавек мяжу цемры і даследуе ўсё сам да канца, нават камень змроку і ценю. Вандроўны люд адкрыў падземныя праходы, якія забыты нагою. Вісяць яны, хістаючыся больш за вандроўніка. Зямля, з якой хлеб вырастаў, у глыбіні перавернута, як агнём. Камяні яе – месца сапфіра, і глеба яе – золата. Драпежная птушка не ведае сцежкі туды і не бачыць яе вока арла. Не тапталі яе сыны пыхі і не праходзіла па ёй ільвіца. Выцягвае ён руку сваю на крэмень, да падножжа пераварочвае горы. У скалах высякае каналы, і ўсё каштоўнае бачыць вока яго. Выведаў ён глыбіні рачныя і вывеў на свет утоенае. Але дзе знайсці мудрасць? І дзе месца розуму? Чалавек не ведае яе сутнасці і не знайсці яе на зямлі жывых. Бездань кажа: «Няма яе ўва мне». І мора гаворыць: «Няма яе ўва мне». Нельга даць за яе чыстага золата і не ўзважыць срэбра ў абмен на яе. Нельга заплаціць золатам афіру, а не найкаштоўнейшым сарданіксам, а не сапфірам. Не зраўняецца з ёю золата або шкло, не прамяняць яе на залаты посуд. Пра каралі і крышталь не ўспомніць у параўнанні з ёй, і валоданнем мудрасцю лепшае за перлы. Не зраўняецца з ёю тапаз з Этыёпіі і не прыпадобніш яе да найчысцейшага золата. Дык адкуль паходзіць мудрасць і дзе месца розуму? Схаваная яна ад вачэй усіх жывых і нябесным птушкам невядомая. Абадон і смерць кажуць: «Вушамі нашымі мы чулі пра славу яе». Бог ведае дарогу яе, і Ён ведае месца яе. Ён бачыць ускрайкі зямлі і заўважае ўсё, што пад небам. Ён надаў вятрам вагу і воды адмераў меркаю. Калі даваў закон дажджам і шлях навальніцам грымотным, тады ўбачыў ён яе і расказаў, і прыгатаваў і даследаваў яе. І сказаў ён чалавеку: «Вось, страх Господаў, гэта і ёсць мудрасць, а пазбягаць зла – гэта розум».